колькасць насельніцтва горада Гродна з кожным годам узрастала. З'явілася неабходнасць у сродках перамяшчэння з адной часткі горада ў другую. Так, у другой палове 19 стагоддзя у горадзе пачаў з'яўляцца грамадскі пасажырскі транспарт. Спачатку гэта былі наёмныя экіпажы з фурманам. Паступова конныя экіпажы уступілі месца больш сучаснаму транспарту, аўтамабільнаму. У пачатку 20 стагоддзя ў Гродні з'явіліся першыя аўтамабілі. Замест экіпажаў у горадзе пачалі з'яўляцца аўтобусы для перавозкі пасажыраў. У 1912 годзе у горадзе з'явіліся першыя таксі, якія ажыццяўлялі перавозку пасажыраў на таксі аўтамабільным таварыствам «Сувалак». А ў 1913 годзе пачалі перавозку пасажыраў у гродзенскія аўтамабілі. У першыя гады пасля вызвалення Гродна ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў практычна ніякага грамадскага транспарту ў горадзе не было. І толькі ў студзені 1950 года быў зноў адкрыты рух легкавых таксі па горадзе. У 1930 годзе ў горадзе на лініях з'явіліся першыя аўтобусы. Да канца 30-х гадоў у Гродні ўжо дзейнічала некалькі аўтобусных ліній, на якіх пасажыраў перавозілі аўтобусы замежнай вытворчасці, а таксама аўтобусы польскай зборкі. Пасля ўваходжання Гродна ў склад БССР базу аўтобуснага таварыства нацыяналізавалі, і ў пачатку 1940 года была створана Гродзенская аўтабаза Народнага камісарыяту аўтатранспарту БССР. У 1958 годзе на гарадскіх маршрутах было ўжо задзейнічана 20 аўтобусаў, якія ў дзень здзяйснялі 353 рэйсы. А ў 1960 годзе налічвалася 96 аўтобусаў і 80 легкавых таксі. Сёння аўтобусны парк горада Гродна налічвае больш 270 аўтобусаў, якія абслугоўваюць каля 120 маршрутаў і штодзённа перавозяць больш 140 тысяч пасажыраў. У 1965 годзе на ўзроўні ўлад горада і вобласці было ўзнята пытанне будаўніцтва ў Гродні тралейбуснай лініі, але толькі 13 мая 1974 года ствараецца Гродзенскае тралейбуснае ўпраўленне. А 5 лістапада 1974 года быў адкрыты першы ў Гродні тралейбусны маршрут. Лінія працягласцю 8,5 кіламетраў завязала цэнтр горада, Савецкую плошчу, з найбуйнейшым прадпрыемствам, хімкамбінатам імя Прытыцкага. На святочным адкрыцці на Савецкай плошчы сабралася шмат гродзенцаў. Першы сакратар абкама кампартыі Леанід Кляцкоў перарэзаў стужку, і першы тралейбус з надпісам «Піянерскі» паехаў па горадзе. У 1975 годзе была здадзена другая лінія і адкрыты маршрут нумар 2 хімкамбінат, прадзельна-нітачны камбінат. А ў 1976 годзе маршрут нумар 3 хімкамбінат Фарты і нумар 4 Думсувязі Фарты. У 1977 годзе у эксплуатацыю здалі больш 10 кіламетраў кантактнай сеткі. А ў 2006 годзе быў адкрыты рух тралейбусаў праз Румлёўскі мост. Сёння агульная працягласць маршрутаў тралейбусаў дасягнула 400 кіламетраў. У 2017 годзе Гродна стаў першым у рэспубліцы горадам, дзе на маршрутах пачалі працаваць бескантактавыя тралейбусы. Больш падрабязную інфармацыю пра гісторыю развіцця транспарта ў горадзе Гродна вы можаце даведацца ў аддзеле краязнаўства Гродзенскай абласной навуковай бібліятэкі імя Карскага.